Дарогай сумнай, шматпакутнай, сям'ю пакінуўшы і дом, 12 вучняў неадступна услед хадзілі за Христом. Ён ім вяшчаў аб царстве Божым, любові запаведь даваў, і сам у доўгіх падарожжах ім спачуваў, іх шкадаваў. Да слёз маліўся і да поту, яны хіліліся на сон. Не раз пакінуты самотны, не пакідаў нікога ён, але да іх звяртаўся дзеці, ішоў па водах ратаваць. Спыняў Христос вялікі вецер, каб іхні страх утаймаваць. І множыў хлеб, лячыў хваробы, жывымі мёртвых падымаў. І на сябе вачэй варожых нянавісць зайздрасцю прымаў. І на гары перамяніўся у іх, як сонца на вачах, і страшнай тайнай падзяліўся, і крыж, панёсшы на плячах, смерць перамог, дзяцей наведаў, не смуткавалі, каб яны. І як узносіўся на неба, сказаў: «Я з вамі ва ўсе дні». І шмат пасля папрацавалі святыя вучні для таго, каб мы з табой Христа пазналі, каб полюбілі мы Яго.